Евангелие паводле Яна. Было юдэйскае свята, і Езус прыйшоў у Єрусалем. Ёсць жа ў Єрусалеме каля авечай брамы купальня, якая па-габрэйску называецца Бетесда, і якая мае 5 портыкаў. У іх ляжала мноства хворых, сляпых, кульгавых, паралізаваных. Быў там адзін чалавек, які хварэў 38 гадоў. Езус, убачыўшы яго ляжачым і пазнаўшы, што ён хварэе ўжо доўгі час, сказаў яму: «Хочаш стаць здаровым?» Хворы адказаў яму: «Пане, я не маю чалавека, які апусціў бы мяне ў купальню, калі ўзварушыцца вада. Пакуль я іду, іншы ўжо сыходзіць перада мною». Кажа яму Езус: «Устань, вазьмі насілкі свае і хадзі». І адразу выздаравеў той чалавек, узяў насілкі свае і пайшоў. А быў у гэты дзень шабат. Таму сказалі юдэі аздароўленаму: «Сёння шабат, і табе не дазволена браць ложа тваё». Ён адказаў ім: «Той, хто аздаравіў мяне, сказаў мне: вазьмі ложа сваё і хадзі». Спыталіся ў яго, хто той чалавек, які сказаў табе: «Вазьмі і хадзі». Але аздароўлены не ведаў, хто гэта, бо Езус знік у натоўпе, які быў у тым месцы. Пасля таго знайшоў яго Езус у святыні і сказаў яму: «Вось ты выздаравеў, не грашы больш, каб не здарылася з табою чаго горшага». Чалавек гэты пайшоў і абвясціў юдэям, што гэта Езус аздаравіў яго. І таму юдэі пераследавалі Езуса, бо ён зрабіў гэта ў шабат.